12 верасня ў Беларусі будзе адзначацца Дзень супрацоўніка органаў папярэдняга следства. Працуюць у следчым камітэце прафесіяналы сваёй справы, гатовыя днём і ноччу стаяць на варце закона. Кожны з іх змагаецца за тое, каб жыццё ў раёне было спакойным, а злачынцы неслі адпаведныя пакаранні за ўчыненыя імі супрацьпраўныя дзеянні. Аб адным з такіх следчых і пойдзе гаворка ў нашым сюжэце. Старэйшы следчы Шклоўскага раённага аддзела следчага камітэта Сяргей Гапееў яшчэ ў школе вырашыў стаць следчым. Хлопец выразна вызначыў для сябе сваю будучую прафесію. Хотелось помогать людям. Посмотрел, что у нас как бы на районе, ну, ничего как ладка, ну, хотелось бы пойти, чтобы что-то сделать доброе в жизни, кому-то помочь, виновного, как говорится, привлечь к ответственности. Праца, якую вядуць супрацоўнікі аддзела следчага камітэта па абароне правоў і законных інтарэсаў грамадзян, захаванні законнасці, безумоўна, не толькі вельмі важная, але і складаная. Проводим проверку по различным материалам. Расследуем уголовные дела различных категорий, начиная там от не представляющей большой общественной опасности, заканчивая менее тяжкими, тяжкими, особо тяжкими преступлениями. Профессия сложная, вам приходится общаться с преступниками. И с преступниками общаемся, и с хорошими людьми общаемся. Ну, нелегко, ну. С кем сложнее, с хорошими людьми или с преступниками? Сложнее, я не знаю. Есть и хорошие люди, с которыми сложно общаться, есть и преступниками, с которыми сложно общаться, но есть и, как сказать, и с теми хорошо, и с теми хорошо. Мы выезжаем на трупы, на различные, и на висельников выезжаем, и на утопленников выезжаем, ну, пропавших без вести, которые пропадают несколько лет назад, а потом мы их находим тоже. Ну, проходилось, видать, всякое. Каб стаць паспяховым следчым, неабходна мець аналітычны склад розуму, гнуткасць мыслення і быць эрудыяваным. Герой нашага сюжэта сваю працу лічыць вельмі патрэбнай, бо самае галоўнае ў ёй — гэта дапамога людзям. За то, что мы приносим пользу, что мы на своем месте, и когда люди приходят и еще выявляют, ну, как бы свою признательность, благодарность, ну, как бы нас это устраивает, и то, что мы не делаем свою работу зря, поэтому, я думаю, вот за это мы и любим, что хоть кому-то где-то мы приносим пользу, хоть какую-то. За час працы ў героя нашага сюжэту было шмат крымінальных спраў. Усіх і не ўспомніш. Аднак ёсць тыя, якія застануцца ў памяці надоўга. Ну, вот дело у меня одно есть сейчас, ну, человек 14 раз судим. Начиная с 76 года, и последняя судимость у него в 2016 году. 14 раз. У вас много дел. Бывает такое, что вот как-то лично сами переживаете? Ну, бывает, например, если вот совершается преступление в семье, понимаете, когда вот муж с женой скандалит, в итоге там ссоры, он ножом может либо налево, либо он ее. В итоге страдают дети. Детей, ну, как бы в семье много бывает, что и потом, когда между родителями происходят все эти скандалы, ну, жалко, конечно, детей в большем случае. Ну, а так, я думаю, наверное, кроме детей, наверное, ничего больше не цепляет. І напярэдадні прафесійнага свята самыя лепшыя віншаванні і пажаданні гучаць у адрас супрацоўнікаў следчага камітэта. Пожелать самого главного — это благополучия в семье, чтобы нас после нашей нелегкой работы вот кто-то дома ждал. Ну, побольше, я даже не знаю, доброжелательности, может, к людям, чтобы не рубить с плеча. Положительно. Положительно, да. Здоровья, да, денег, ну, счастья в семейной жизни. Это все, ну, так, чтобы все работали и как бы стойко переносили все тяготы решения нашей службы. У прафесіі следчага ёсць свае плюсы і мінусы. Праца ў следчых органаў заўсёды лічылася прэстыжнай і паважанай, тым больш, калі гаворка ідзе аб следчым камітэце. Пажадаем жа ўсім супрацоўнікам Шклоўскага раённага аддзела следчага камітэта моцнага здароўя. Хай любая справа расследуецца лёгка і беспраблемна. Хай поспех усміхаецца і заўсёды ўсё будзе ідэальна.